Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Вось далёкія маршруты таксама не перашкода дзеля таго, каб прыехаць да нас на праграму. Вось сённяшняя моя суразмоўца прыехала з далёкай мясціны, гэта Камянеччына. Тым не менш, вось я рада вітаць яе тут. Гэта Настасья Нарейка. Добрый дзень. Добрый дзень. Настасья, вот вы пісалі: заўсёды з асаблівым хваляваннем чакаю кастрычніка з той прычыны, што гэты месяц, як не дзіўна, прагучыць самы цёплы, бо ў кастрычніку казка, расказаная на печы, сагравае як ніколі. Ну вось мы дачакаліся кастрычніка, і вось як вот вы можаце пракаментаваць ваше выказванне пра яго цеплыню? Калі на вуліцы холадна, тады асабліва адчуваеш цеплыню родных людзей, цеплыню родных мясцін. І менавіта восенню цягне дадому, цягне вярнуцца. Хочацца вярнуцца не толькі дадому, але таксама і ў мінулае нашай краіны, напрыклад. Вось не ведаю чаму, але менавіта восенню добра чытаць гістарычныя кнігі, асабліва Караткевіча. Асабліва вось калі ідзе дождж, калі цёмна, калі навальніца, тады вось дзікае паляванне караля Стаха гэта тое, што патрэбна. Ну і колькі разоў вы чыталі дзікае паляванне? Вельмі шмат разоў. І самы першы раз вось быў менавіта падчас навальніцы, і маё ўражанне было асабліва моцным. Настасья Нарейка – паэтка. Нарадзілася ў Маладзечне, скончыла Маладзечанскую беларускую гімназію, а ў 2009 годзе факультэт журналістыкі Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Зараз працуе адказным сакратаром газеты «Навіны Камянеччыны» і вядучым спецыялістам па прапагандзе беларускай літаратуры Брэсцкага абласнога аддзялення Саюза пісьменнікаў Беларусі. З'яўляецца кіраўніком літаратурнага клуба «Жарынка» ў Камянцы. У 2013 годзе выдала зборнік вершаў «Магдебургскае права маёй душы». Друкавалася ў часопісах «Вожык», «Маладосць», газеце «Літаратура і мастацтва» і калектыўных зборнікаў твораў. У 2017 годзе стала лаўрэатам Брэсцкай абласной літаратурнай прэміі імя Владзіміра Калесніка. Настасья, раскажыце мне, калі ласка, пра ваш славуты край, пра той край, дзе вы зараз жывіце і працуеце, пра Камянеччыну. На Камянеччыну мяне лёсам занесла выпадкова. І прызнаюся, вось, калі нешта адбываецца ў тваім жыцці, рэзкая перамена, то звычайна гэта ўспрымаеш цяжка. Цяжка прызвычайваешся, а вось я ехала ў Каменец вельмі упэўнена, абсалютна спакойна. Я не ведаю чаму. І я не памылілася. У тым плане, што там сустрэла вельмі добрых людзей. Там сустрэла такі горад, дзе канцэнтраваная гісторыя. І каля гэтай гісторыі я іду кожны дзень, каля Каменецкай вежы. І, напэўна, таму вось 12 гадоў мінула, як я туды прыйшла, але я там застаюся. І, акрамя таго, там зусім побач Белавежская пушча. Гэта сапраўдная жывая казка. Я многа разоў была там і проста як наведвальнік, і як журналіст, па-рознаму бывала. І прывозіла туды сваіх знаёмых, сваіх сяброў, сваю сястру. І вось я стараюся ўсіх далучаць вось да гэтага куточка. А там, на Камянеччыне, я расказваю пра Маладзечна. Усім, каму магу. І калі я выступаю недзе ў школе, ці куды мяне клічуць, я абавязкова расказваю, што я з Маладзечна. Калі пра Маладзечна гаварыць, праўда, што вось ваш верш чытаюць кожны год на пачатку навучальнага года ў Маладзечанскай гімназіі? Так, я сама пра гэта даведалася выпадкова. Я прыехала на вечар сустрэчу выпускнікоў, паказвалі кадры з жыцця школы, і раптам загучалі вершы. І я слухаю і не магу зразумець, чаму яны мне такія знаёмыя. І потым да мяне даходзіць, што гэта ж мае. І я сяджу, і ў мяне слёзы коцяцца, і я думаю, добра, што хоць святло выключылі ў зале, ніхто не бачыць. Ну вы памятаеце тыя радкі? У парку завіхорыў лістапад, карункамі абсыпаў усё вакол, лісты, як матылі ўніз ляцяць, і дываном чароўным сцелюць дол. А я іду па золаце сцяжын, асенні вецер мякка дзьме ў твар, наперадзе плыве, як карабель, мой дом другі, прытулак светлых мар.
у школах, колькі там перажыла, як шмат адказаў цяжкіх адшукала. Гады падрад у адзін заходжу клас, ужо 10 іх, а гэта і немала. Я тады была ў 10 класе, калі напісала гэта. І па-беларуску мы вучыліся ў школе, па-беларуску мы размаўлялі дома, і ў мяне не было выбару. І я вельмі удзячна лёсу за тое, што ў мяне гэтага выбару не было. Вы працуеце зараз адказным сакратаром у газеце. Сённяшняя работа адказнага сакратара, яна крыху адрозніваецца, напэўна, ад работы адказнага сакратара, калі працаваў я у газеце. Макеты вы ўжо, напэўна, не малюеце. У чым заключаецца работа сёння адказнага сакратара газеты? Тым больш, што у вас газета, як я ведаю, выходзіць на 24 старонках раз на тыдзень, так? Моя работа заключаецца ў тым, што я збіраю матэрыялы маіх калег і свае калі пішу і фармірую з іх нумар. І у нас ёсць абавязковыя тэмы, пра якія трэба пісаць, ёсць абавязковыя калонкі, якія выходзяць з нумара ў нумар, і ўсё гэта патрэбна улічваць, усё гэта патрэбна аб'ядноўваць. І самае галоўнае, навін бывае вельмі шмат, а газетка маленькая. Усе хочуць трапіць на яе старонкі. Кожны правёў нейкае свята ці мерапрыемства, і ён хоча, каб увесь раён пра гэта ведаў. Але і хочацца пра людзей расказаць, якія жывуць там. Прастора абмежаваная, і вось прыходзіцца знаходзіць кампраміс. І вось гэты пошук мне вельмі падабаецца. А час вы знаходзіце для сваіх творчых матэрыялаў у газеце? Калі трапляецца цікавы чалавек, я люблю пісаць пра людзей асабліва, то тады я магу з'ездзіць да яго і ў нейкі вольны мой час. Вось добра быць сакратаром, пэўна, ў тым сэнсе, што я магу выбіраць сабе тэмы. Што вам дапамагае ствараць вершы? Гэта цеплыня, утульнасці, вецер, свабода ці нейкія іншыя, так сказаць, настроі? Мне дапамагаюць нешта новае. Новыя людзі, новыя перажыванні, новыя ўражанні, новыя пачуцці. Калі няма пачуцця, то тады і твора таксама няма. Атрымаецца нешта такое незразумелае, шэрае. За кожным творам павінен адчувацца аўтар, жывы, сапраўдны. Вось калі пачуццё сапраўднае. Вы з'яўляецеся прапагандыстам беларускай літаратуры ў Брэсцкім абласным аддзяленні Саюза пісьменнікаў. Я заўсёды пішу ў газету толькі па-беларуску. У гэтым таксама ёсць некаторая прапаганда. І калі выступаю ў школах, я расказваю пра сваю творчасць, пра творчасць маіх калег-пісьменнікаў з Брэсцкага аддзялення, пра новыя імёны ў беларускай літаратуры. На Брэсчыне таксама славутыя месцы, звязаныя з літаратурай з нашай. Там радзіма многіх беларускіх пісьменнікаў, слынных, знакамітых беларускіх пісьменнікаў. Вось як гэтая традыцыя працягваецца? Вось, напрыклад, у нас ёсць бібліятэка, цэнтральная раённая бібліятэка, яна носіць імя Ігнатоўскага. І, прызнацца, некалі я вяла гурток для пенсіянераў, людзей залатога ўзросту, па журналістыцы. І аднойчы яны папрасілі мяне расказаць, а хто гэта такі. І я прачытала яго біяграфію, каб расказаць, і была вельмі ўражана, наколькі мала я пра яго ведаю. І вось мне, напрыклад, прыемна ведаць, што з Камянеччыны родам Васіль Жуковіч. Мне вельмі падабаецца яго творчасць. У мяне ёсць некалькі кніжак, і вось я хацела б пазнаёміцца з ім асабіста. У мяне ёсць нумар яго мабільнага тэлефона, і я не магу набрацца смеласці. Калі гаварыць пра тое, каго вы чытаеце, каго вы любіце з беларускай літаратуры і каго вы пажадалі б нашым тэлегледачам пачытаць? Я вельмі люблю Людмілу Рублеўскую. Асабліва яе раман «Сутарэнне Ромула». Напэўна, таму, што там галоўная гераіня якраз рэдактарка, як і я. У мяне спецыяльнасць літаратурнае рэдагаванне і журналістыка. І вось яе б я параіла пачытаць, асабліва пра Франціша Вуровіча. А так, мне здаецца, кожнаму трэба прачытаць Караткевіча абавязкова, і асабліва яго раман «Нельга забыць». Гэта мой любімы. Усе ведаюць і «Паляванне караля Стаха», і «Чорны замак Альшанскі». Многія чыталі па-руску, вось у каго я пыталася. А вось гэты раман, ён не такі вядомы, як астатнія. Вось «Паром» на бурнай рацэ апавяданне мы некалі ўсе чыталі ў школе, магчыма, ён і зараз ёсць у праграме, я дакладна не скажу. І вось тады, чытаючы яго,
чаго я не ведала, што паром гэта толькі пачатак гісторыі, што будзе працяг. І вось я прачытала «Нельга забыць», гэта адбылося ў 2009 годзе ўпершыню, і пасля яго ва мне адбыўся пералом, і я пачала пісаць вось менавіта так, як пішу цяпер, а да гэтага было дзяцінства. І вось я колькі разоў чытаю гэту кнігу, заўсёды плачу, і вось я думаю, што калі-небудзь я напішу нешта, над чым людзі будуць плакаць так, як я плачу над «Нельга забыць» кожны раз, хаця я чытала разоў 20, тады я зразумею, што ўсё гэта не дарма. Ну вось цікава, адзін са зборнікаў у вас называецца «Магдэгурскае права маёй душы». Што вы гэтым хацелі сказаць? Кожны чалавек, кожная душа мае права на самакіраванне, мае права на самавыражэнне, яна мае права заставацца такой, якая яна ёсць. І вось мне хацелася б, каб кожны, хто прачытае гэтую маю кнігу, ён адчуў сваю вось гэту свабоду, сваю магчымасць ствараць, сваю магчымасць несці святло, цеплыню, дабрыню ў свет. І каб яму захацелася нешта добрае зрабіць для іншых людзей. У вашых творах шмат такіх яркіх жаночых вобразаў. Гэта Рагнеда, Ефрасіня Полацкая. Гэта яны натхняюць вас? Мне хочацца зразумець, вось у чым іх сіла і адначасова жаноцкасць. Яны ў іх яднаюцца. Цікава параўнаць, якія жанчыны цяпер, якія былі тады у старыя часы. І я магу сказаць адно, што і сёння ёсць такія, пра якіх можна пісаць кнігі. Ну і трэба пісаць, напэўна. Чаму б не? А вот літаратурны клуб «Жарынка» у вас працуе, што гэта за аб'яднанне? Я яго стварыла спецыяльна для дзяцей, якія пішуць мастацкія творы. Калі я была маленькай, гадоў 10-12, мне вельмі хацелася свае творы некаму паказаць. І такому чалавеку, які мог бы іх ацаніць як прафесіянал, які таксама пісаў. І тады, я помню, я прыйшла ў аб'яднанне «Узлёт», якое вяла Таіса Трафімова. Яна зараз жыве ў Мінску, і яна была маёй першай настаўніцай. І мне захацелася стаць для дзяцей, якія пішуць, такой жа настаўніцай, якой яна была некалі для мяне. І вось да мяне ходзяць дзяўчынкі, якія самі пішуць творы. І што самае галоўнае, яны вельмі падобны на мяне. Я ў іх літаральна сябе пазнаю. І я вось на гэта гляджу і думаю, што ёсць повязь пакаленню, вось як яны гэта адчуваюць. І ёсць надзея, што наша моладзь, яна сапраўды добрая, здольная. Настасья, ну вот так незаўважна мы прыйшлі да нашай апытанкі. Першае пытанне гучыць так. Што, на ваш погляд, значыць любіць сваё? Любіць сваё – гэта значыць расказваць пра яго іншым, пра гэта сваё. Паказваць, якое яно прыгожае, якое яно каштоўнае. Я маю на ўвазе і радзіму, і нашу беларускую мову. І чым больш людзей запрашаць таксама любіць. Нельга навучыць любіць, але можна падштурхнуць чалавека, каб ён зрабіў першы крок, каб ён пацікавіўся. І вось гэтай цікавасці абавязкова потым народзіцца любоў. І яшчэ такое пытанне, якія б 3 месцы у Беларусі вы параілі наведаць кожнаму з нас? У мяне ёсць 3 гарады маёй душы, як я некалі напісала ў вершы. Гэта Маладзечна, Каменец і Брэст. Вось гэтыя 3 гарады абавязкова трэба наведаць. І яшчэ, мне здаецца, ёсць у Каменецкім раёне маленькая вёсачка. Яна называецца Рашкоўка. І вось туды, мне здаецца, трэба прыехаць кожнаму. У гэтых мясцінах падчас Вялікай Адчыннай вайны адбыўся вялікі цуд. Там павінны былі расстраляць вялікую колькасць людзей за сувязь з партызанамі. І яны ўжо стаялі над расстрэльнай ямай і чакалі сваёй смерці. І раптам здарыўся цуд. Пралятаў афіцэр у самалёце над імі, якраз над гэтай ямай, і яму ў нябёсах з'явілася Маці Божая. І ён загадаў пасадзіць самалёт і адмяніў гэты загад на расстрэл. Людзі засталіся жывыя. І прайшло многа гадоў, вайна скончылася, і гэты чалавек вярнуўся сюды, на беларускую зямлю, і прывёз з сабой ікону, на якой быў выяўлены той вобраз Божай Маці, які ён убачыў. І вось гэтая ікона, яна многіх людзей вылечыла. Яна абараняе, ахоўвае, яна ёсць у мяне ў Каменцы, яна ёсць у мяне ў Маладзечні. Я дадому прывязла бацькам, каб яна таксама абараняла. Вось гэта месца таксама трэба, мне здаецца, наведаць, асабліва царкву.
Ну і пэўна, расказваючы пра Ігнатоўскага, напэўна, вы ў нечым адказвалі таксама на пытанне, з якой гістарычнай асобай вы хацелі б сустрэцца і пагаварыць. Можа быць, яшчэ ў вас ёсць такія гістарычныя асобы, з якімі вы хацелі б сустрэцца і пагаварыць? З Максімом Богдановичем, калі б можна было. Вось я не ведаю чаму, але я адчуваю ў ім роднасную душу. Ну что ж, дзякуй. Дзякуй за тое, што вы прыехалі да нас. Я жадаю вам дарогі хорошай назад у ваше прыгожае месца і пабываць там бы таксама хацелася і ў Каменцы. А нашым тэлегледачам я хочу нагадаць, што сёння у нас была літаратар Настасья Нарейка, якая прыехала да нас з Камянеччыны. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.